У першым выпадку грамадзяніна Российской Федерации при уезде на территорию ЕАЭС у салоне автомобиля мытники выявили 3 старадаўнія книги, выдадзеныя у Англии и Франции в 18-19 стагоддзях. Асаблівую цікавасць прадстаўляе книга ў скураной вукладцы вядомага ў той час аўтара П'ера де Анмары Мадлен, выдадзеная ў 1701 годзе ў Парыжы. У другім выпадку 34-гадовы жыхар Мінска пры перасячэнні мяжы выбраў для руху зялёны калідор, тым самым заявіўшы пра адсутнасць тавараў, якія падлягаюць дэклараванню. Падчас правядзення мытнага кантролю ў яго дарожнай сумцы знойдзена кніга, выдадзеная ў 1912 годзе ў Францыі. Эксперт мытнай лабараторыі пацвердзіў, што ўсе 4 кнігі створаны больш за 100 гадоў таму і адносяцца да катэгорыі культурных каштоўнасцяў. У дачыненні да ўладальнікаў рарытэтаў распачаты адміністрацыйныя працэсы. Брэская мытня нагадвае, што друкаваныя выданні, створаныя 100 і больш гадоў таму, адносяцца да катэгорыі культурных каштоўнасцей і пры перамяшчэнні праз мяжу падлягаюць абавязковаму мытнаму дэклараванню у пісьмовай форме.